Вітаю, сябры, вы на канале Руді, і перад вами самыя цікавыя падзеі гульнявога свету. На тыдні прайшла найбуйнейшая гульнявая выстава Gamescom 2025, і я сабраў, на мой погляд, адтуль самае цікавае і тое, на што варта звярнуць увагу. Відэа атрымалася даўжэй звычайнага, таму падрыхтуйце, што папіць і пад'есці, а я пачну паказваць і расказваць. Аўстралійскі распрацоўшчык Тим Черри абвясціў дату рэліза Hollow Knight Silksong. Гэтай падзеі чакалі мінімум 6 гадоў ад тызера шаўковай песні і 8 з выхаду арыгінальнай часткі Полага рыцара. Доўгі час гульцы задаваліся пытаннем, чаму ж распрацоўка так зацягнулася. Многія нават сумняваліся ў сапраўдным існаванні праекта, так як ад самага анонсу Тим Черри не ўдавалася ў асаблівыя падрабязнасці. Як стала вядома, уся справа ў амбіцыях каманды і любові да творчасці. У нейкі момант распрацоўка Silksong, якая спачатку павінна была стаць сюжэтным дапаўненнем да арыгіналу, нібыта стала занадта займальнай. І аўтары вырашылі не выпускаць гульню, пакуль яна не будзе даведзена да дасканаласці. У нейкі момант яны сапраўды верылі, што здолеюць выпусціць гульню ў 2022, пра што нават паведамілі прэсе, але праект працягваў шырыцца, атрымліваць новыя ідэі, і каманда засяродзілася на іх рэалізацыі і давядзенні ўсяго да толку. Ну а 15-мільённыя продажы арыгінальнага рыцара дазволілі камандзе не пераймацца наконт фінансавання. Знаёмая па арыгінальнай Hollow Knight абаронца Хэллоунеста, якую мы сустракалі ў гульні ў выглядзе боса, наведае зусім новае каралеўства, куды яна трапіла супраць сваёй волі. Вырваўшыся са зняволення, Харнет, наша гераіня, пачынае небяспечнае паломніцтва да самай вяршыні каралеўства, на шляху да якога яе сустрэнуць разнамасныя персанажы, смяротныя праціўнікі і эфектныя босы. Геймплей зведаў шэраг змен, хоць механіка падобна да першай часткі, вядома. Харнет спадзяецца на сваю іголку і прыроджаны спрыт, ухіляючыся ад удараў і пранізваючы ворагаў, якіх, дарэчы, больш за 150 відаў. Прадстаўнікі прэсы пагулялі ў паўгадзіннае дэма і сышліся ў меркаванні, што Hollow Knight Silksong стане выдатным прадаўжальнікам ідэй першай часткі. У вочы кідаецца ўвага да дэталяў, як у плане візуальнага складніка, так і аўдыо. Геймплей адчуваецца плаўным, а рухі персанажаў вывастранымі і больш хуткімі. Доўгія гады без перабольшвання Silksong была лідарам у Steam па спісе жаданага, і гэтыя лічбы даходзяць да 4-5 мільёнаў карыстальнікаў. А пасля анонсаў ужо арыгінальная частка рэзка пайшла па пікавым онлайне ўверх і забралася аж да 33 тысяч адначасовых геймераў. Нагадаю, што яе рэліз адбыўся ажно ў 2017. Ці чакаю я Silksong? Безумоўна. Адзінае, на гэты месяц мой інтарэс таксама прыцягваюць некаторыя іншыя праекты, і магу дакладна сказаць, што нават калі прайсці прыгоды Харнет крыху пазней за рэліз, нічога кепскага не адбудзецца. Састарэць за месяц, я думаю, яна дакладна не паспее, тым болей, калі яе так старанна і доўга рабілі. Hollow Knight Silksong выходзіць на асноўных платформах, і Switch 4 верасня ўжо зусім хутка. Старонка Steam даступна ў Беларусі. Кіберпанкаўская прыгода ад беларускага распрацоўшчыка Sad Cat Studios Replaced зноў аб'явілася ў софітах сусветнай прэсы. Сузаснавальнік фірмы Ігар Грыцай пагаварыў з выданнем IGN і паказаў новыя геймплейныя кадры. У Replaced гуляць трэба будзе за штучны інтэлект Reach, замкнёны ў чалавечым целе свайго ж стваральніка. Цяпер ён вымушаны адаптавацца да новага жыцця ў Фенікс-Сіці з альтэрнатыўнай Амерыкі 80-х. Згодна з сінапсісам, у 40-х яны скідвалі бомбы не на Японію, а на саму сябе. На гэтым фоне праз некаторы час у Злучаных Штатах стартавала актыўнае развіццё сферы медыцыны, асабліва транспланталогіі. У свежым урыўку якраз дэманструюцца змрочныя пейзажы горада. Як распавёў Грыцай, Replaced падымае пытанне, што значыць быць чалавекам. Адказная за наратыў каманда паспрабавала прапісаць падрабязны лор, які раскрываецца праз асаблівыя прадметы, дыялогі і іншыя аспекты. Пры стварэнні баявой сістэмы ў Replaced паглядалі ў бок серыі Бэтмен Архам. Сярод крыніц натхнення ад кіно фільмы «Бягун па лязе 2049» Дэні Вільнёва і «Апгрэйд» Лі Уоннелла. Ідэя Replaced зарадзілася ў 2018, калі абедзве стужкі толькі выйшлі. Работнікі Sad Cat шмат эксперыментуюць са становішчам камеры, каб малюнак быў плаўным, а кат-сцэны бесшвова пераходзілі да геймплею і наадварот. Па словах Грыцая, дамагчыся жаданага выніку даволі складана, бо Replaced не падобна на
традыцыйны фільм або відэагульню. Хаця некаторыя ідэі студыя спакойна запазычвае ў добрых прыкладаў у гульнявой індустрыі. Рэплейсет рыхтуецца для ПК і Xbox з перакладам на беларускую мову, пакуль рэліз запланаваны на канец 2025. Лёс распрацоўкі праекта нагадвае той жа Silksong мінімум па частцы пераносаў. Анонс адбыўся ажно ў 2021 годзе, а распрацоўка ў 2020. Вядома, што падобныя праекты ад беларускіх распрацоўшчыкаў, якія таксама шануюць і дадаюць беларускую мову, мы падтрымліваем з усёй моцы. Але варта адзначыць, што гэта той прыклад, калі справа нават не ў гэтым, а што праект сапраўды выглядае вельмі амбіцыйна і шматабяцальна. У панядзелак калектыў павінен быў даць новую інфармацыю, але гэтае відэа рыхтавалася за некаторы час, таму за падрабязнасцямі прашу у тэлеграм-канал Рудзі. Само інтэрв'ю для зацікаўленых цалкам можна паглядзець з перакладам на беларускую мову і каментарыямі на YouTube-канале «Тое-сёе». Capcom показала геймплей новой 9-й частки Resident Evil Requiem. Правда, геймплеем тут, як гэта часто бывае, назвалі 10 секунд праходкі з 3-хвіліннага відэа кат-сцэн. Дзеянне Requiem адбываецца ў вядомым Ракун-Сіці праз 30 гадоў пасля знішчэння горада. У галоўнай ролі супрацоўніца ФБР Грэйс Эшкрофт. Яна цяжка перанесла смерць маці і занурылася ў працу. Гераіня адпраўляецца ў закінуты гатэль, каб расследаваць загадкавую смерць. Калі верыць распрацоўшчыкам, Requiem традыцыйны сурвайвал-хоррор, вам трэба будзе вывучаць лакацыі, вырашаць галаваломкі, змагацца і эканомна расходаваць прыпасы. З нязвыклых для серыі дэталяў магчымасць свабодна пераключацца паміж камерамі ад першай і трэцяй асобы. Гэта звязана з класічным для серыі рэжымам і незадаволенасцю некаторых геймераў пераходам у апошніх частках да першай асобы. Рэзідэнты — гэта добрыя хоррары, ад прыгод, у якіх можна сапраўды кайфануць, і для аматараў серыі, я ўпэўнены, чарговая частка будзе не выключэннем. Сам пры магчымасці з задавальненнем бы прайшоў яе на стрымах. Рэліз намечаны на 27 лютага 2026 на асноўных платформах. Старонка Steam даступна ў Беларусі. Paradox Interactive і Paradox Tinto амаль браз раскрылі дату выхаду Europe Universalis 5 падчас цырымоніі адкрыцця Gamescom. Наступная частка флагманскай серыі глобальных стратэгій прапануе перажыць часавы прамежак у прыкладна 5 сотняў гадоў. Будучая гульня пашырае асноўную канцэпцыю франшызы, якая заключаецца ў развіцці і прасоўванні нацый з усяго свету старанна вывучанай гісторыяй. Распрацоўшчыкі папрацавалі над дыпламатыяй, ваеннай сістэмай і лагістыкай, каб праект дастаўляў яшчэ больш задавальнення. Напрыклад, зменена сістэма саслоўяў, цяпер 4 групы інтарэсаў, з якімі гульцу трэба падтрымліваць баланс. Незадаволенасць адной групы можа прывесці да ўнутраных праблем, ад бунтаў да страты ваеннай ці эканамічнай падтрымкі. Таксама ў гульню дададзены попс. Гэта адзінкі насельніцтва, у якіх ёсць патрэбы і прафесіі, якія ўплываюць на эканоміку і стабільнасць. Да гэтага больш яскрава вылучаны гістарычныя эпохі і значныя асобы. Гэта безумоўна адна з найлепшых гістарычных стратэгій, у якія я гуляў, маю на ўвазе 4-ю частку і некалькі сотняў гадзін у ёй. Але трэба прызнаць, што хоць 5-я выглядае яшчэ больш цікавай і глыбокай, але знайсці столькі жа часу на яе я проста не змагу. Але аматарам безумоўна паглядзець і дадаць сабе ў спіс жаданага. Адзінае, мне не зусім падабаецца амульцяшванне і цывілізацыя падабенства, да якога сунулася гульня ў візуальнай частцы, у тым ліку інтэрфейсу. Europa Universalis 5 стартуе на ПК 4 лістапада, даступна ў Беларусі за $40. На цырымоніі адкрыцця Gamescom Treyarch і Raven Software раскрылі дату рэліза новай Call of Duty Black Ops 7. Сюжэт пераносіць гульцоў у 2035 год, калі свет балансуе на мяжы хаосу. Рауль Менендес вяртаецца, а глобальная карпорацыя The Guild пад кіраўніцтвам Эмы Каган бярэ на сябе задачу абараніць чалавецтва. Геймеры далучаюцца да Дэвіда Мейсона і элітнай каманды JSOC. Разам яны даследуюць горад Авалон, сутыкаюцца са зброяй, якая ператварае страх у інструмент вайны, і спрабуюць зразумець, як спыніць Менендеса, не страціўшы пры гэтым розум. Кампанія разлічана на аднаго гульца або кааператыў да 4 удзельнікаў. Асаблівае месца займае эндгейм PvE-сегмент, дзе героі развіваюць новыя здольнасці, каб спраўляцца з неймаверна складанымі сапернікамі.
Упершыню ў серыі кампанія, мультыплеер і зомбі-рэжым аб'яднаны агульнай сістэмай прагрэсіі. Пункты досведу, выпрабаванні і камуфляжы зброі, заробленыя ў кааператыве, будуць пераносіцца ў астатнія рэжымы і Call of Duty Warzone з першага сезона. Мультыплеер будзе прадстаўлены ўжо 30 верасня, а адкрытае бета-тэсціраванне пачнецца 2 кастрычніка для тых, хто аформіў папярэдні заказ. Гульня з'явіцца на ПК і кансолях 14 лістапада, у тым ліку па падпісцы Game Pass. У Беларусі недаступна. Зноў Paradox Interactive, White Wolf і распрацоўшчыкі з The Chinese Room паказалі трэйлер Vampire the Masquerade Bloodlines 2 і нарэшце назвалі дату рэліза. Гульня перанясе геймераў у сучасны Сіэтл. Старажытны вампір, за якога і трэба будзе гуляць, абуджаецца ад векавога сну без успамінаў пра мінулае, затое з таямнічым голасам у галаве. Скажам так, ужо не самы новы сюжэтны ход. Незнаёмца клічуць Фабьены, разам з ім протаганісту па імі Фаер неабходна раскрыць загадкавае забойства ў стылі неонуар, якое пагражае змяніць вампірскае грамадства Сіэтла. Гэты праект выходзіць на ПК і кансолях 21 кастрычніка. Нагадаем, гульню анансавалі яшчэ ў сакавіку 19-го і планавалі выпусціць праз год, але, як разумееце, не атрымалася. З тых часоў рэліз некалькі разоў перасоўвалі і нават памянялі адказную за гэта каманду. Віншую тых аматараў, якія доўгія гады чакаюць працяг вампірскай прыгоды, а я цалкам са спакойнай душой прайду міма, бо тэма крывасмоку для мяне не цікава зусім. У Беларусі звычайнае выданне каштуе $40. Параходы бы не былі сабой, калі за прэміум выдання ў $60 вы не атрымалі дадаткова 2 гулябельных кланы. Рэзаць гатовыя праекты на кавалкі і прадаваць асобна не іх прыдумка, але карыстаюцца ёй пастаянна. Выдавец Deep Silver і студыя King Cat Games анансавалі працяг класікі Warhammer 40 000 Dawn of War 4 для ПК. Вельмі не проста так на тыднях выйшаў рэмайстер першай часткі. Гульцы змогуць кіраваць 4 унікальнымі фракцыямі сусвету Warhammer 40 000, касмічным дэсантам, оркамі, некронамі і Adeptus Mechanicus. Кожны бок мае ўласных камандуючых, баявыя адзінкі, будынкі і асаблівасці, дазваляючыя весці крывавую вайну па сваіх правілах. Сюжэт стратэгіі Dawn of War 4 створаны пры ўдзеле легендарнага аўтара Black Library Джона Фрэнча. Хутчэй усяго, гісторыя распавядзе пра падзеі праз 200 гадоў пасля апошняй Dark Crusade, дзе сутыкнуліся 7 армій у бойцы за планету Кронус. Кожная фракцыя атрымае сваю кампанію з кінематаграфічнымі застаўкамі і цалкам аніміраванымі ролікамі. Гульня даступная як у адзіночным, так і ў кааператыўным рэжыме. Серыя вяртаецца да сваіх каранёў, збірайце войскі, будуйце базы, узброіваеце байцоў, выкарыстоўваеце пашыраную сістэму сінхранізаваных забойстваў, якая дэманструе блізкі бой з высокай дэталізацыяй. Геймеры змогуць апрабаваць рэжым апошні рубеж, наладжвальныя бітвы з штучным інтэлектам, а таксама сеткавыя баталіі 1 на 1, 2 на 2 ці 3 на 3. Магчыма індывідуальная кастамізацыя войскаў, каб надаць ім унікальныя колеры, альбо гульня за стандартныя фракцыі Warhammer 40 000. Легендарная серыя вернецца на ПК ў 2026 годзе. Старонка Steam даступна ў Беларусі. Не адыходзім далёка ад баявога молата. Распрацоўшчыкі з Bulwark Studios апублікавалі аглядны трэйлер геймплея Warhammer 40 000 Mechanicus 2. У свежым роліку амаль на 5 хвілін аўтары сцісла распавялі пра асноўныя элементы гульні. Новая пакрокавая тактыка ў вядомым сусвеце раскажа пра супрацьстаянне тэхнажрацоў Adeptus Mechanicus з некронамі. У абедзвюх фракцый маюцца адметныя механікі геймплея і паўнавартасныя сюжэтныя кампаніі. На чале тэхнажрацоў стаіць Магас Домінус Фаустінус, а некронамі кіруе, што рэптам абудзіўся Варгард Нефершах. Мэта Adeptus Mechanicus абараніць планету кузню, у той час як некроны імкнуцца ачысціць яе ад чужынцаў. За час праходжання геймеры наведуць разнастайныя лакацыі, дзе можна, напрыклад, руйнаваць аб'екты і выкарыстоўваць іх у якасці хованак. Выпрабуюць умеласці розных юнітаў, закліканых абараняць лідара. Лідараў таксама можна паляпшаць, што адкрывае доступ да новых здольнасцяў. Warhammer 40 000 Mechanicus 2 выйдзе для ПК і кансоляў, калі невядома. Старонка Steam даступна ў Беларусі.
Польскія распрацоўшчыкі CI Games стрымалі абяцанні і анансавалі Lords of the Fallen 2. Падзеі паўнавартаснага сіквела разгорнуцца праз 100 гадоў з моманту заканчэння перазапуску 23-го года. Як і раней, геймерам дастанецца роля цёмнага крыжака, які ў гэты раз кідае выклік самім багам. Аўтары абяцаюць, што гэта будзе самая дарослая і крывавая гульня ў серыі Lords of the Fallen. Геймераў чакаюць разнастайныя класы, змрочныя лакацыі, смяротныя босы і ўсе класічныя элементы ролевых экшанаў на манер Souls серыі. Першы геймплейны трэйлер абяцаюць паказаць да канца бягучага года. Lords of the Fallen 2 выйдзе ў 2026 годзе на ПК і кансолях. Студыя One More Level, вядомая па серыі Ghost Runner, сумесна з выдаўцом Lyrical Games анансавалі Valor Mortis, адзіночную гульню ад першай асобы ў жанры Souls-like. Адзначу, што менавіта аўтары так сябе пазіцыянуюць. Гульцы возьмуць на сябе ролю Уильяма, салдата вялікай арміі Наполеона, якога вярнулі з памерлых. Не Наполеона, гульца. Але Еўропа, у якой ён прачнуўся, змянілася. На кантыненце бушуе таямнічая чума, а новая сіла пранізвае цела героя, надаючы яму разбуральныя здольнасці. Кожная смерць у гульні становіцца магчымасцю стаць мацней. Геймерам трэба будзе асвоіць парырванне, рыўкі і смяротныя дабіванні з выкарыстаннем разнастайнай зброі. Valor Mortis дазваляе ўзмацняць атакі і адкрываць новыя звышнатуральныя здольнасці для барацьбы з ворагамі. Дзеянне разгортваецца ў Еўропе 19 стагоддзя з элементамі альтэрнатыўнай гісторыі і цёмнай магіі. Гульцы будуць манеўраваць па заражаных палях бітваў, біцца з пачварамі вечнай гвардыі Наполеона і раскрываць сакрэты навакольнага асяроддзя, якія павялічваюць шансы на выжыванне. Сюжэт спалучае рэальныя гістарычныя падзеі з жахам і звышнатуральным. Даследуючы цёмныя куткі свету, гульцы змогуць раскрыць праўду пра чуму і прычыны свайго васкрашэння. Valor Mortis наведае асноўныя платформы ў 2026. Нядаўна заснаваная італьянская студыя Sedleo абвясціла аб распрацоўцы 1348 Ex Voto, кінематаграфічнага прыгодніцкага экшана, дзеянне якога разгортваецца ў Італіі, што адпаведна назве узору 1348 года. Галоўная гераіня Аэта, маладая арыстакратка і будучы рыцар. Калі бандыты руйнуюць яе вёску, Аэта губляе сяброўку Б'янку і адпраўляецца ў небяспечны шлях, каб знайсці яе. Гульцы будуць суправаджаць гераіню праз разбурныя вёскі, замкі, травяністыя схілы Апенін і руіны антычнага Рыма, сутыкаючыся з жорсткімі ворагамі і суровымі рэаліямі сярэдневяковага грамадства. Са слоў аўтараў, 1348 год стаў асабліва змрочным для Італіі. Эпідэміі і чума ўзмацнілі нестабільнасць. Насельніцтва пакутавала ад гвалту, бандытаў і наймітаў. На фоне гэтага гераіня выкарыстоўвае свае навыкі, каб выжыць і выратаваць блізкага чалавека. Аўтары баявой сістэмы натхняліся гістарычнымі еўрапейскімі баявымі мастацтвамі. Гулец зможа змяняць стойкі, адкрываць новыя комба праз кнігі навыкаў і мадыфікаваць зброю. Ex Voto выйдзе на ПК і кансолях на пачатку 2026. Старонка з тым даступна ў Беларусі. Калі вам спадабалася паглыбленне ў кітайскую міфалогію праз Black Myth Wukong, вандроўку караля малпаў, то ведаеце, распрацоўшчыкі з Game Science рыхтуюць новую частку. На гэты раз Black Myth Чжун-Куй, якая прысвечана прыгодам новага героя. Перад намі адзіночная экшн-РПГ, якая зноў абапіраецца на кітайскія міфы і фальклор. Сюжэт відавочна звязаны з уладаром дэманаў па імі Чжун-Куй, чыя галоўная задача адганяць нячысцікаў. Першыя згадкі пра яго сустракаюцца ў кнізе сунскага вучонага Шэнько. Там пазначана, што Чжун-Куй збіраўся здаць імператарскі ваенны іспыт, але пацярпеў неўдачу. У роспачы ён разбіў галаву аб прыступкі палаца і памёр. Пахавалі яго ў зялёнай вопратцы, што гаварыла пра літасць імператара, і ў знак падзякі за гэта Чжун-Куй з таго свету паабяцаў пазбавіць імперыю Тан ад усіх зласлівых духаў. Пакуль гульня на ранняй стадыі распрацоўкі, так што Game Science яшчэ няма чаго паказаць у плане геймплея. Каб ніхто ў камандзе не адрываўся ад працы, было вырашана правесці на Opening Night Live невялікі CGI-трэйлер. У гульні пакуль няма тэрміну рэліза. Шматпакутная кампанія Zaum паказала свой наступны праект Zero Parades. Нягледзячы на тое, што ключавыя аўтары дыска Elysium даўно пакінулі студыю, у апісанні гульні выразна адчуваюцца ноткі дыска.
Галоўная гераіня Зара Перейтс – аперант Хершел Уилк, чый дотык ператварае ўсё ў попел. Яна выматаная і, магчыма, пад праклёнам. 5 гадоў таму Хершел завяла сваю каманду ў бездані, з тых часоў былыя памылкі не даюць ёй спакою. Цяпер пратаганістка атрымала таямнічае заданне, а разам з ім шанец даказаць, што для яе не ўсё скончана. Распрацоўшчыкі сцвярджаюць, што горад, дзе адбываюцца падзеі Зара Перейтс, паўнавартасны персанаж са сваімі сакрэтамі, траўмамі і цудамі. Гэта свет правальных касмічных праграм, поп-зорак, што фінансуюцца дзяржавай, і нелегальнага сцірання розуму. Вам сустрэнуцца міжнародныя банкіры, замежныя тэхнафашысты, тэлевядучы параноік і дзясяткі іншых каларытных жыхароў. Спецыфіка гульні такая, што атрымліваць паразы вы будзеце значна часцей, чым мець поспех, а калі поспех вам не ўсміхнуўся, рыхтуйцеся імправізаваць і спадзявацца, што вы зможаце жыць з наступствамі сваіх рашэнняў. У Zara Pereit ёсць старонка ў Steam, і яна даступна ў Беларусі. Рэліз High on Life 2 ад Squanch Games адбудзецца 13 лютага. Пра гэта стала вядома з прэв'ю матэрыялаў ад Xbox. Таксама апублікавалі вялікі геймплейны ўрывак. Мяркуючы па відэа, сіквел прапануе знаёмую формулу, якая ўжо засвяцілася ў першай частцы. Гэта выгляд ад першай асобы, бясконцы паток жартаў і стральба пры дапамозе зброі, якая ўвесь час гамоніць. Аднак на гэты раз галоўны герой будзе рассякаць на скейтбордзе. Па сюжэце ваша камфортнае жыццё пасля першай часткі ідзе кату пад хвост, калі таямнічая фігура з мінулага аб'яўляе паляванне на вашу сястру. Ці адважыцеся вы паставіць на кон усё, каб зноў знішчыць міжгалактычную змову, якая пагражае ўсім людзям. High on Life 2 рыхтуецца для ПК і кансоляў 13 лютага 2026. Старонка Steam даступна ў Беларусі. У распрацоўцы знаходзіцца Star Trek Voyager Across the Unknown, стратэгія на выжыванне для ПК і кансоляў. Вы возьмеце пад кіраванне знакаміты зеркалёт серыяла Star Trek і будзеце кіраваць экіпажам, рэсурсамі і лёсам карабля. Кожнае рашэнне ўплывае на зыход падарожжа, а элементы роўглайка забяспечваюць унікальныя сітуацыі пры кожным праходжанні. Нават знаёмыя персанажы могуць загінуць, калі дзейнічаць няправільна. Вас чакае глыбокае кіраванне караблём, рамонт і аднаўленне адсекаў, падтрымка жыццезабеспячэння, будаўніцтва прамысловых і даследчых аб'ектаў. Тэхналогіі, уключаючы небяспечныя распрацоўкі боргаў, дапамогуць умацаваць карабель і падняць мараль каманды, але за ўсё прыйдзецца плаціць наступствамі. Star Trek Voyager Across the Unknown спалучае даследаванне, стратэгію, складанае кіраванне і тактычныя баі паміж караблямі. Гульцам трэба будзе вырашаць, ці ісці на рызыку, выкарыстоўваць дыпламатыю альбо зброю і сутыкнуцца з наступствамі кожнага рашэння. Рэліз гульні адбудзецца на ПК і кансолях, пакуль невядома калі. Старонка Steam даступна ў Беларусі. Студыя Cognition Europe анансавала прыгодніцкую гульню Luna Strike, дзеянне якой разгортваецца на паўднёвым полюсе месяца ў 2119 годзе. Тут выбіраце на сябе ролю малодшага архіварыуса, адпраўленага дакументаваць апошнюю месяцовую калонію чалавецтва. Першапачатковая задача — сканаваць і захоўваць навуковыя, культурныя і асабістыя запісы. Але сабатаж унутры паселішча ператварае місію на барацьбу за выжыванне. Прыйдзецца сачыць за кіслародам, энергіяй скафандра і сістэмамі базы, а таксама вырашаць, якія даныя важна захаваць для будучыні. Luna Strike робіць упор на маральныя выбары. Кожнае рашэнне ўплывае на фарміраванне архіва і лёс калоніі. Гульцам трэба будзе сутыкацца з цяжкімі этычнымі пытаннямі, аднаўляць падзеі па знойдзеных аб'ектах і прымаць рашэнне аб тым, што заслугоўвае захавання. Гульня выйдзе на ПК і кансолях, дакладная дата рэліза пакуль не абвешчана. Старонка Steam даступна ў Беларусі. Hemimont Games рыхтуюць вяртанне на чырвоную планету. Яны анансавалі Surviving Mars Relaunched, перапрацаванае і пашыранае выданне гарадабудаўнічага сімулятара каланізацыі Марса. У абноўленай версіі распрацоўшчыкі сабралі ўвесь кантэнт арыгінала, уключаючы дапаўненні, касметыку і радыастанцыі, а таксама дадалі новыя магчымасці. Галоўная навіна — марсіянская асамблея, якая дазваляе прымаць законы, кіраваць патрэбамі каланістаў і нават абвясціць незалежнасць ад зямлі. Гульцам трэба будзе зноў
сутыкнуцца з выклікамі каланізацыі змярцвелай планеты, падтрымліваць стабільнае забеспячэнне кіслародам, вадой і энергіяй, сачыць за інфраструктурай і канкураваць з нейкімі спонсарамі. Для перавозкі людзей і рэсурсаў спатрэбяцца цягнікі марсіянскага экспрэсу, а дроны возьмуць на сябе руціну кіравання. Не абыдзецца і без навукі, даследаванні адкрываюць доступ да новых тэхналогій і будынкаў, а выпадковыя карты і сюжэтныя падзеі падораць кожнай партыі унікальнае развіццё. Асобная ўвага нададзена тэрафарміраванню. Каланісты змогуць крок за крокам ператвараць Марс на жывую экасістэму. А таксама тут дазволіць завесці хатніх жывёл. За гэта, безумоўна, плюс бал. Сімулятар кіравання калоніяй будзе каштаваць $40. Пасля рэліза арыгінальная Surviving Mars знікне са стым. А я вам гаварыў, што і тут выдаўцом выступае парадокс. Ну вось, цяпер сачыце за рукамі. Новая гульня каштуе $40, уладальнікам старой версіі будзе зніжка ў $20, але і старая гульня каштуе зараз $20. Так што ніякай эканоміі. Мяне гарадабудаўніцтва заўсёды цікавіла, а ідэя марсіянскага тэрафарміравання падабаецца, але не кошт. Буду чакаць лепшых часоў. Гульня выйдзе на ПК і кансолях, але дата рэліза пакуль не абвешчана. Даступна ў Беларусі. Жах Tormented Souls працягне гісторыю першай часткі. Пасля кашмарных падзей у клініцы Вайлдбергер, Караліна Уокер спадзяецца, што яе сястра Ганна зможа вярнуцца да нармальнага жыцця. Але ў наступныя месяцы яе пачынаюць пераследаваць уяўленні, поўныя гвалту і смерці. Пад іх уплывам яна стварае злавесныя малюнкі, якія хутка ўвасабляюцца ў жахлівую рэальнасць. Гатовая дзеля выратавання сястры на ўсё, Караліна адпраўляецца ў правінцыйны гарадок Вілла Хэс, каб наведаць загадкавую клініку, закінутую ў гарах на поўдні Чылі. Але за ветлівымі усмешкамі персаналу бальніцы хаваецца агідная праўда, і ўжо хутка сёстры зноў апынуцца ў цэнтры новага кашмару. Са слоў распрацоўшчыка, у нас чакае складаная гісторыя, розныя лакацыі і механіка пераключэння паміж рэальнасцямі, якая дазваляе змяняць мінулае і сучаснасць. Разам з баёўкай будуць і мудрагелістыя галаваломкі. Гульня будзе даступна на ПК і кансолях з 23 кастрычніка. Старонка і дэмка гульні даступна ў Беларусі. Выдавецтва Maximum Entertainment разам з італьянскай студыяй Little Sewing Machine прадставілі свежы трэйлер ужо аднойчы перанесенага жаха By Sweet Carol. Гэта змрочная казка ў духу старых дыснеўскіх мульцікаў, але ў больш страшным сеттынгу. У цэнтры гісторыі юная Лана Бентон, якая адправілася на пошукі сваёй сяброўкі Кэрол Сімонс, што знікла з прытулку Бані Холл. Расследаванне прыводзіць гераіню ў загадкавы свет Корала, населены жудаснымі стварэннямі. Гераіня, што растрапляе ў непрыемнай сітуацыі, валіцца ў балота, уцякае ад ажыўшых багавіння шчупальцаў і выбуховых клубняў, ледзь не робіцца абедам для савы мутанта, ну і гэтак далей. Але як сапраўднай дыснеўскай дзяўчыне, ёй на дапамогу ў цяжкія моманты прыйдуць нармальныя жывёлы, чароўныя інструменты, а таксама звышнатуральныя здольнасці. Яна, напрыклад, можа ператварыцца на труса. Рэліз By Sweet Carol адбудзецца на ПК і кансолях 9 кастрычніка, даступна ў Беларусі. Таксама быў анансаваны хорор Хэллоуін, заснаваны на культавай франшызе Джона Карпентара. Дзеянне разгортваецца ў ноч Хэллоуіна 1978 года ў мястэчку Хеденфілд. Гульцы змогуць ужыцца ў вобраз вядомага Майкла Майерса і палохаць жыхароў, выкарыстоўваючы яго здольнасці, ці ж стаць героем, які спрабуе абараніць суседзяў і вывесці іх з-пад удару. Праект аб'ядноўвае сюжэтную кампанію для аднаго гульца і асіметрычны мультыплеер. У адзіночным рэжыме прыхільнікі ўпершыню перажывуць падзеі культавага фільма ад асобы самога маньяка. У сеткавых матчах 1 супраць 4 гулец прымерыць маску Майерса, а астатнія будуць ратаваць жыхароў, шукаць зброю, дзейнічаць разам і клікаць паліцыю. Ад таго, наколькі эфектыўна абаронцы пераконваюць гараджан быць асцярожней, залежыць актыўнасць патрулявання і шансы на выжыванне. Гульня ствараецца на Unreal Engine 5, што забяспечвае кінематаграфічнае асвятленне, палохае рэалістычнай карцінкай і атмасферай жаху. Распрацоўшчыкі абяцаюць дынамічныя сесіі, свабодныя ўзаемадзеянні з NPC і адчуванне сапраўднага кашмару ў ціхім амерыканскім мястэчку. Гульня з'явіцца на ПК і кансолях у 2026 годзе, даступна ў Беларусі.
Гэтай вясной Cyanide Studio анансавалі Styx Blades of Greed, новы стэлс-экшн пра падступнага гобліна Стыкса. Цяпер аўтары прадставілі і трэйлер геймплею. У роліку Стыкс ва ўжо звыклай для сябе манеры скрытна распраўляецца з вартай і паспяхова крадзе каштоўны кварц. На гэты раз герой дзейнічае не па кантракце, а па сваёй волі, пераследуючы асабістыя мэты на чале уласнай каманды. За час праходжання гульцы раз за разам будуць дурыць інквізіцыю і сустракаць на сваім шляху старых знаёмых. Менавіта гэта прыгода азначае пачатак вялікай вайны, якую геймеры могуць памятаць па Of Orcs and Men. Распрацоўшчыкі заяўляюць, што яны давялі да дасканаласці геймплейнай механікі папярэдніх частак серыі, падаўшы гульцам найбольш багаты набор інструментаў і здольнасцю для скрытнага праходжання прасторных лакацый з падвышанай вертыкальнасцю. Styx можа не толькі красціся, але таксама завалодаць розумам праціўнікаў, адцягваць іх, ставіць пасткі, ну і гэтак далей. Blades of Greed выйдзе гэтай восенню на асноўных платформах, даступна ў Беларусі. Студыя Motion Blue показала цэлы геймплей свайго стэлс-шутера Black State, які сумяшчае элементы Metal Gear Solid і Portal. Сюжэт Black State круціцца вакол таямнічай місіі, на якую гульца выклікала сакрэтная група навукоўцаў з назвай архітэктары. Галоўная задача выратаваць палонных і раскрыць праўду пра катастрофу, якая прывяла да з'яўлення дзвярэй, кожная з якіх з'яўляецца парталам у нечаканай лакацыі. Падчас праходжання гульцы змогуць скарыстацца шырокім арсеналам зброі і тактычных прыстасаванняў. Яны спатрэбяцца як супраць наймітаў, так і супраць робасапіенсаў, жорсткіх машын для знішчэння. Босы будуць адрознівацца унікальнымі схемамі бою, якія запатрабуюць хуткай адаптацыі і тактычнага мыслення. Перамяшчацца паміж рознымі парталамі атрымаецца плаўна, без паўзы і экранаў загрузкі. Графіку называюць фотарэалістычнай, а аптымізацыю неймавернай. Хутчэй усяго выйдзе на асноўных платформах, пакуль без нават прыблізнай даты рэліза. Даступна ў Беларусі. Нямецкая студыя Bippen Beats абвясціла, што ў сімулятара кіравання каласальнай гарматай з'явілася акно рэліза лета 2026. У PVKK, што чытаецца як Planeten-Verteidigungskanon Командант, у одно слова, я нават не намагаўся прачытаць яго дасканала, выбераце на сябе ролю артылерыста, які стаіць на варце аўтарытарнай дзяржавы. З абарончага бункера вам трэба будзе ўручную наводзіць велізарную гармату, адбіваючы міжпланетныя атакі. Гульня пры гэтым патрабуе дакладнасці, адсочвання мэт, разлік траекторыі, кіраванне энергагенератарамі і строгае захаванне пратаколаў. Усё гэта трэба для абароны радзімы. У стыльнай кабіне гульца чакае маса рычагоў, кнопак і циферблатаў. Кожнае дзеянне патрабуе канцэнтрацыі і прадуманай стратэгіі, бо рэсурсы абмежаваныя, а рэжым не дазваляе памыляцца. Паміж місіямі можна ўладкоўваць бункер і ўдасканальваць узбраенне, каб падрыхтавацца да больш складаных заданняў. Паляпшэнне робяць кіраванне гарматай і абарону базы больш эфектыўнай і цікавай. Гульцу трэба будзе прымаць няпростыя рашэнні, прытрымлівацца загадам без пытанняў або падвергнуць дзеяння рэжыму сумневу. Гэта ўсё будзе ўплываць на некалькі канцовак. Аўтары Planeten-Verteidigungskanon Командант, амаль што атрымалася, запэўнілі геймераў у Twitter, што для ўсіх, хто, даруйце, у X, што для ўсіх, хто мае патрэбу, яны могуць арганізаваць заняткі вымаўлення. Гульня з'явіцца толькі на ПК летам 2026, даступна ў Беларусі. На гэтым на сёння ўсё. Вядома, не ўсе сотні гульняў трапілі ў навіны, але, скажам, і не ўсім ім тут месца. Шмат другарадных, падобных і нецікавых. Але, вядома, яшчэ ёсць вартыя праекты, пра якія пакрысе раскажу ў наступных відэа. Ад усяго з сэрца дзякую ўсім за падтрымку канала Рудзін на Patreon. З вашай дапамогай выходзяць гульнявыя навіны і агляды на канале, стрымы на Twitch, влогавы канал пра беларускі хутар і агулам вы дапамагаеце развіваць увесь беларускі геймінг. А за гэта атрымаеце ранні доступ да ўсіх відэа на канале Рудзі, эксклюзівы на сайце Patreon, а ваше імя застанецца ў гісторыі тут напрыканцы роліка на канале. Усім дзякуй і да новых хуткіх сустрэч!